Сёння, у літаратурны панядзелак, мы запрасілі да нас у студыю Веру Буланду. Вера Александровна Буланда – паэтка, пісьменніца, перакладчыца і педагог. Яна аўтарка шматлікіх паэтычных зборнікаў, сярод іх «Мне не жыць без цябе», «Не здраджу, не прыдам», «Шчырая споведь моя». Піша таксама прозу. Яе кнігі «Найлюбая» і «Нататкі-вар'яткі» раскрываюць ужо іншыя грані пісьменніцкага таленту. У яе творчасці ёсць месца для роднай зямлі, кахання, успамінаў, сямейнай памяці, гумару і роздуму пра чалавека. Асобнае месца займае беларуская мова. Вера Буланда перакладае паэтычныя творы і песні, а яе ўласныя вершы гучаць не толькі на старонках кніг, але і становяцца песнямі. Я ведаю, што вы нарадзіліся не ў Беларусі. Тым не менш пішаце на беларускай мове, і ў вашай біяграфіі вельмі вялікі такі пласт жыцця. Гэта тое, што вы педагог, настаўнік, і шмат працавалі ў школе і выкладалі беларускую мову. Як атрымалася так, што вы, нарадзіўшыся ў Маскве, наколькі я ведаю, сталі беларускай пісьменніцай, паэтам, прафесійным выкладчыкам беларускай мовы? Дзякуй за гэтае пытанне. Справа ў тым, што я доўгі час гаварыла на рускай мове. Таму што мама руская, рязанка, і я слышала только говор. Например, дура ты росовая в мой адрес иногда было. Вот, и что ты наделала-то? Присядь, чуток посиди. Батька говорил на белорусской мове. Мяне привезли до тетки, коли батьки осваивали на целину. Мяне завезли до маминых сестер, и я там страшенно захворела. У меня было двухбоковое запаление легких. Тогда же телефонов не было. Батька пиша своей старейшей сестре Лене, что забяры Веру. Ну, пакуль письмо, туды-сюды. Лена забрала меня до себе в Беларусь. Бабуля говорила, конечно, на пригожей белорусской мове, ну, тросянца, само собой. Вот. Потом появляются батьки, снова собираются ехать в Москву. А бабуля Степанида сказала батьку, что он самый меньший, повинен быть з маці. Засталіся жить у Мстежи. Побудовали хату, батька в 27 годов побудовал хату. У 28 привез с Мичуринска древы. И сегодня еще вот на яблочного Спаса у нас и расце яго яблони, и дает цудоўныя и много плодов. И вось вяртаюцца до беларускай мовы. У гэтым годзе будзе роўна 60 гадоў. У 1966 годзе не стала майго дарагого бацечкі. Я доўга не могла супакоіцца, калі замуж у мяне быў не вельмі добры. І я думала заўсёды, вот быў бы бацька, гэтага б нічога не было. Па сённяшні дзень, можна сказаць, я плачу па гэтым чалавеку, як і па маме. Мама ў 73 не стала. Вось, і в адным сваім вершы я так і напісала, што і мама, напэўна, так рана не пайшла б, каб быў ты жывы. Клятву, не клятву, але задумалася я над мовай бацькі. Можа, ў 6 класе, можа, ў 7. Не памятаю, якім. Помню, договорилась с одной своей сябрукой, давай говорить по-белорусски. Много уваги звертала на меня наставница Шайкова Мария Ивановна. Вот так я поступова. И Мария Ивановна, когда я заканчивала 10 класс, одни меня накіроўвалі у Академию мастацтва, тогда был театрально-мастацкий институт, другие у журналистику, я писала всякие артикулы. Вот, а наставница говорит, Вера, иди в наш Горького. Что такое Горького? Институт педагогичный. Ага, на белорусское отделение. Будешь моей, говорит, меня заменишь неколи. Мама не пускала. 4 детей засталось. Потом при Айчим, когда появился, тогда появился у нас еще братик Дима. И она сказала, что когда я поступила, я тебе не скварочки, я тебе не копеечки. Она на меня навела завод в Латково. Инской прописки не было. Потом она меня прописала в Королеве стане, продала 2 поросеночки, свиноматку тримала. Ну, мама просто героиня, просто. У нас все было. И гуси, и куры, и качки, и коровы, и поцелок, и свиноматка. Ну и, конечно, было нам працы шмат, особливо, як мне старейшей у хаті, то меньших, я кажу, тільки на животі виношувала. Ну так мне хотелось поступить в
в этой педагогичной быть наставницей. Я хотела, правда, и артисткой быть, и журналистом быть. У меня все здейснилось. Я закончила потом, когда наставничала, актерское отделение театрального факультета в Москве. Вот, на выдатно. Олеся меня запрошали на режиссерские курсы, а потом на курс повышенной режиссуры. Но мне пришлось разводиться с мужем, утекать, куда в очі глядять. Ось так я пришла до белорусской мовы. А мне еще пошанцевало, что при институте працаваў театр мастацкага чытання «Живое слово». Я ведаю Андрея Андреевича Каляду, ведаў. На жаль, он покойны уже. Да, то апошні бачыў яго ў бальніцы, гэта была я. Скажем нашим слухачам, что Андрей Каляда заснавальнік і кіраўнік легендарнага ўжо студэнцкага тэатра «Живое слово». І ён расказваў пра гэты тэатр. Больш таго, ён мне падараваў вялікую кніжку такую, памятаеце, ёсць, ён выпусціў такую здаравенная кніжка да яго 3 кілаграмы. 3 кілаграмы да яго юбілею. Ну, бачыце, які цесны свет, да, як то перасякаецца ён, да. Вот мы з вами зараз размаўляем пра майго любімага наставніка. Ён вельмі быў светлы чалавек, Андрей Андреевич. Ён навучыў мяне прамаўляць кожнае слово. Так. І он же аўтар кніжкі «Беларускае маўленне» і выкладчык сцэнічнай мовы. Так. Поэтому помню, як он сказал, я же не могла сказать «снег», я говорила «снег». А он 30 приказок и примовок на жещи до завтра выучить. Да вы не, я сразу учу, нормально говорить. Не свято, ну и так далее. Так, вот эта мягкость гука, все, это, например, написано. Так, Вера, запомни, написано у прибиральні, а у шитку написано. Он у меня так говорил заўсёды, да. Хутка запамінаюць. Напісана так. Ну добра, вот вы увайшлі ў гэту раку вялікую беларускай мовы, беларускай культуры. Але ўсё ж такі, калі пачалося такое вот у вас узяць чысты ліст паперы, взять асадку, аловак і напісаць першы радок. Першы радок. По-перше, давайте мы будем говорить не про осадку, и не про оловок, и не про лист, а про то, что я, например, коли пасвила свиней, мама стоит, и один раз я их пропасвила, я спевала песни, и яны атрымліваліся мне складно. И я гэтаму не дзівілася. И ранее радио працавала, оперы были, все, мы же слухали это все, и у меня это все атрымлівалася. А лишь самое первое, это коли я спевала колыханку Любе, своей меньшей сестрыцы. И коли я бацькам, если тата был живы, коли я сказала, что это я сама склала, посмеялись, коли скрони покрутили, другий раз так само, третий раз я не стала говорить. Самый первый верш, да, верш был у 6 классе написано, уже коли я справды взяла осадку в руки, и оно у меня шло, и это была зима, и я так бело-бело вокруг, белые березы, и снежинок быстрый круг падает на лозы, а зима идет, пух с собою тащит, и метелицу зовет, перед всеми пляшет. Ну, вот приблизно такой верш был. Закончила 7 классов, вельми любила передачу бабулька Аленка и внучек Петрик. Я продолжила казку. У нас у прозвище «О» на конце, а у вёсцы звали Буланда. На могилках у бацькі и у мамы написано «О, Буландо». И упершыню на радио я послала это продолжение казки, и мою казку прочитали. Але меня никто не подштурхнул. Никто не сказал, что это твое. У школе, можно я пригадаю еще один выпадок, вела газету школьную. А тут мама прилетая. Вера, привезли сено, сорганизуй усіх детей, треба у Волочки, а потом у Копы, а дядя Лёша прийде у стох скине. Наставница, организатор тогда назывались по выховавчей працы. Вера, завтра повинна газета, приезжает некая проверка, а у нас свежей газеты нема. Треба, чтобы ты написала нечто, некую одну публикацию, а прокритиковать моего одноклассника, Садовича Константина, за то, что курицу наш мало тогда курили. И я уже эти балки скручиваю, у Копы скидываю. Думаю, боже, а треба ще это написать, а еще дома бульбы намыть, треба у печь поставить с братом. И раптом песня такая, в минулые часы была такая песня. «А нам не страшен ни вал девятый, ни холод вечной мерзлоты». Ведь мы ребята, да-да, ребята, 70-х широты. Слухайте,
А мне не страшен ни яд проклятый, ни самый вредный никотин. Ведь я ребята, да-да, ведь я ребята, да-да, ведь я Садович Константин. Вся школа спевала. И он таки кулаком мне показал, ну, Верка. У вашай творчасці велізарны пласт, велізарная частка такая займае, конечно, гэта паэзія пра сваю малую радзіму, пра мсціж, пра землякоў. І ўвогуле героі вашых твораў часта вельмі такія, ну, простыя людзі, насамрэч, так? Наколькі яны важныя для вас, наколькі ваша радзіма гэта важная для вас, і як яна сілкуе вашы сілы творчыя? Я заўсёды марыла напісаць яшчэ больш пра радзіму, пра мсціж. А мама вельмі рэўнасна адносілася да таго, што я хацела прыехаць, пасля таго, як развілася з мужам, я хацела на мсціж прыехаць, таму што многа яшчэ было жывых людзей, якія б не панеслі туды ў зямлю, тое, што я хацела сабраць. Вось, но мяне мама забараніла прыязджаць, я маму дуже слухалася, не хацела этого скандалу. Я просто прыехала ў Барысаўскі раён, на другі бок Барысава, у Новасёлках працавала. Таксама беларуская мова заўсёды мяне цікавіла. Мне падабалася слово бабулина, слово летось, сёлета. Я говорила, поглядите, в русском языке в прошлом году, в этом, а у нас сёлета, на лето. Летошний, думаю, а с чем рифмуется летошний? Лепший. И пошел верш. Приехать бы нам стиж свой летошний, коли были мы значно лепшими, каб по лугах пройстися босыми, умыться б травами нам росными, каб солнцем ранешним утерцися, да на веселку обопертися, сказать самим себе, что весело, побыть у крае своим песенным, хоть у теперешним, не летошним, каб наши думки стали лепшими. Я не хочу себе за много, абы дадому найчасцей мяне прыводзіла дарога з далёкіх спозненых гасцей. Каб зноў прайсціся па вясёлцы, да сонца рукі працягнуць і ў лесе ёлчанай іголцы травінку ў вушка ўцягнуць. Я не хочу себе за много, да веру, шчырасці, цяпла, да сэрцаў каб людскіх дарога і мной пракладзена была. Вось гэты верш ухваліў Пімен Емельянович Панченко. Люблю вас, мои вяскоўцы, я вами живу, земляки, ці ў плюсаўцы вы, ці ў ватоўцы, убор все роўна які. Ці твары ваши ў маршчынах, а руки ў мазалях, жанчыны мае і мужчыны, да вас мой штодзённы шлях. Вы мне даражэйшымі сталі, праз зімы, дарогі, дажджы. Хочу, каб не паміралі, каб з вами яшчэ пажыць, каб з вами назначыць спатканне і сёлета, і на гады. Мсціжане мае, мсціжане, вы ў сэрцы маім заўжды. Вельмі цікавы народ. Я выдала яшчэ кнігу, тут у мяне гумарэскі ёсць. Нічога не придумано, вы разумееце? Вот бяры і спісвай. Напрыклад, ёсць у мяне гумарэска «Люблю прыроду». Баншчык назіраў цераз дзірачку за жанчынамі, любаваўся іхнымі фігурамі. А моя мама была тынкоўшчыцай. Замуравали полностью это. Что вы думаете? Он то отключил воду горячую, то холодную. И тогда приходит и ляпает, я ему починить пришел. И вот так вот по боках ходите, глядите на этих женщин. Жонка директора Саугаса скарцилась. Ты разумеешь, ну что ты, Коля, ходите и ходите. И он его выкликает себе, кажется, на диван. Глядишь? Гляжу. Чего ты по лажне ходишь? Ну так мне и не подобаются. Коля, ну перестань, ну что я зраблю, коли я люблю природу? Разумеете, тут ничего не треба придумывать. Уже все придумано за нас. И вот это я почала, когда мне почали рассказывать, и я вот это думаю, попробую записать. Цеша выручила, называется гумарэск бываліца. Са Снежанай сваім першым каханнем Ігар сустракаўся апошнім часам вельмі рэдка. І не таму, што яна яму менш падабалася. Усё-таки ён жанаты чалавек, як кажуць у народзе, не бясхозны. 2 дачкі гадуюцца, старэйшай хутка 16. Невядома, як склаўся б яго лёс, каб у юнацтве быў смялейшы і зрабіў прапанову каханай дзяўчыне раней за свайго сябра, які, незважаючы на сяброўства, перабег дарогу. Ігар даведаўся пра іх развод, калі ўжо сам быў жанаты не першы год. Аднавіліся сустрэчы, спачатку часты, а пасля зразумеў, што і сям'ю не кіне, бо звыкся. Апошні раз бачыліся на Вялікдзень. Напярэдадні дапамагаў жонцы наводзіць бляск у кватэры. І на кухні пёкся не менш за сваіх гаспадынек. Чакалі ў госці цешчу з цесцем. Прыехалі пагасціць на пару дзён, а заадно паглядзець, ці добра жыве іх дачка за мужам. У застоллі радаваліся нядрэнным закускам, міру, лагодзе, спакою ў хаце. Усе былі шчаслівыя. А ці шчаслівая там яна? Не-не, да і прыходзіла ў галаву Ігара неадчэпная думка.
Як яна там адна? І ці адна, а калі не адна? А што, павінна цябе ўсё жыццё чакаць? Рэўнасць не давала спакою. Пад вечар, калі сямейнікі укладваліся спаць, ён нарэшце вярнуўся, вырваўся вывесці сабаку на прагулку і рашыў зайсці да яе, ну хаця б на хвілінку. Снежана дома была адна, бавіла час, як заўсёды, з кнігамі. Памянялі чытанне на віно і каву і, вядома, на асалоду кахання. А пасля ўсяго моцны салодкі сон у абдымках каханай. Прачнуўся, калі сонца зазірала пад вейкі, настойліва расплюшчваючы іх. Падхапіўся, як апараны. Што я скажу дома? Яна смяялася са здарэння. Ігар перажываў гэта па-спартанску, выгляду не падаваў. Як на злосць, калышана штаноў доўга блыталася ў нагах. Недзе падзелася адна шкарпэтка. Апоўзалі ўвесь пакой, пакуль знайшлі. А раніца святлела, сонца падымалася ўсё вышэй і вышэй, нібы здзекавалася з іх, дакладней, больш з яго. Нарэшце апрануўся, узяў за повад сабаку, пацалаваў каханую ў вусны, паабяцаў знайсці час для хуткай сустрэчы. А на вуліцы добра перапала сабаку. Не мог мяне разбудзіць своечасова, хаця б заскуголіў ці што. Як апраўдвацца будзем? А, маўчыш, маўчы. У міліцыю, кажаш, трапілі? Не паверыць. Я ніколі не скандаліў і выпіў зусім нішто. Магчыма, па дарозе сустрэўся з сябрамі і з імі набраўся. Так, гэтая версія больш верагодная. Зайшоў у кватэру ціха, спадзеючыся, што ўсе яшчэ спяць. І толькі пачаў разувацца, як са спальні выйшла цешча і, убачыўшы Ігара, загаварыла сонным голасам. «О, ці бачылі? Мы ўсе яшчэ дрыхнем, а мой зяць сабаку выгаліў». Ігар гатовы быў расцалаваць цешчу, яна яго здорава выручыла. Я хацеў бы пагаварыць зараз пра вашу лірыку, пра вобраз жанчыны, які ён у вас у вершах. Хто гэта такая? У адной жанчыне, калі стасуюцца, я і мяне 2 мужы было, я гаварыла, вот вы ж мужчыны, калі з вами як бы полюбоўна і вельмі сексуальна, як быццам ты ўжо як бы прасці Господі. Жанчына павінна быць і любоўніцай, і маці, і жонкай, і сябрам. Каб вы гэта мужчыны разумелі, вот, напрыклад, ты мяне каб так і разумеў, і аднаму і другому я казала, ты быў бы самы шчаслівы чалавек на свеце. Мяне так не атрымалася у жыцці, чтоб мяне хто-то так глыбока зразумеў. На табе бліны самыя тонкія і смачныя. На табе размову такую хорошую. На табе маю пяшчоту і мае ласкі нерастрачаныя. Ад каго мне на вочы сорам? Ці ад жонак не адбіваюць, а мне быць з ім калекам ці хворым ні адна так не зможа другая. Аднавіла сама свядома тыя казачныя сустрэчы. Прывучаю ён як дома, прыручаю і рукі, і плечы. Зачарую, не трэба другога, абцалую да самых пятак. Не судзіце занадта строга, гэта рэдкае бабскае свята. Вера Буландон не выказвае сваёй крыўды. Яна проста дзеліцца гэтым і як бы даравальна все даруе. Я асабліва ў сваіх вершах суплі не распускаю. Дзякуй, што нешта было в жыцці. Дзякуй вам, што вы мяне учора пакрыўдзілі. У мяне ноччу нарадзіўся такі класны верш. Адкрыйся сэрца ў апошні раз. Даволі адкрывацца ўсім ветрам. Праходзіць надакучыла мне праз агонь, ваду і тоўшчу медных брам. Адкрыйся сэрца, дай мне зразумець, хто вораг, а хто самы лепшы друг, і хто са мной, пакуль на прызбе смерць не завяршыла свой няўмольны круг. Адкрыйся сэрца і не спакушай мяне на новы малады парыў. Баіцца растрывожыцца душа, адной нагой ступіўшы на абрыў. Дазволь цябе пацалаваць ва ўсмешку, у промнікі лагоды ля вачэй. Схаваюся ў табе, нібы ў падстрыжку, і мне адразу зробіцца лягчэй. Напэўна, на зямлі не кожны грэшны, у чым мы сумняваемся з табой. Дазволь цябе пацалаваць ва ўсмешку, як перад Богам з вечнай мальбой. Дазволь цябе пацалаваць ва ўсмешку, у промнікі лагоды ля вачэй. Хай буду на зямлі я самай грэшнай, з табой грашыць і жыць куды лягчэй. По малаку падою навадуя, рамонкі ў прыгаршчах нібыта снег,
Гадаю на цябе і прэтэндую на голас твой і песні для мяне. Валошкі сцішыць шэпат твой у жыце, жаўронак змоўкне ў воблаках сівых. Прыемна песняй роднай даражыць мне, тваім дыханнем улагоджваць слых. Такая нечаканая сустрэча, хаця жаданая мільёны 100 гадоў. Лепш позна, чым ніколі, і, дарэчы, за спінай досыць наламаных дроў. Іду насустрач песні і спатканню з чароўным голасам. Удай жа Бог, мне канчаткова сэрца не параніць, дазволіш зажыць адным табой. Усіх і ўся ты пакіне па праўдзе, нашы стрэчы былыя вярні. Вельмі трэба б усё так наладзіць, быццам прынц на сівелым кані, сам сівы ты ад пылу і рытвін, ад набітых гузоў на ілбе. Хай слабы, як пасля жорсткай бітвы, мне б сагрэцца ў замёрзшым табе. Хай замучаны працай і лёсам, без прывычных стагнанняў і слёз, не чужым, дарагім адгалоскам ля падножжа бярозак і ці лос ты сустрэнеш мяне маладую. Не хапіла мне часу старэць, я, вядуння, цябе павяду я, дзе дзяніца адпрэчыла смерць. Павяду я цябе ў свае мары, не за хмара, дзе сонца, вятры, дзе забудзешся ты і на старасць, і на немач, на боль. Гавары, што наіўная і не такая, як усе, толькі будзь і вярні мне той час, што так доўга блукае, як раней да сябе прыгарні. Слязой упаўшы ў мёрзлую зямлю, аднойчы прарасту я ў сныць траве, каб хоць вось так твой позірк прыгарнуць, каханкую ўвайсці ў сны твае. І не дзеля таго ты ўсё ж жыві, каб зрэдку ўспамінаць мяне і сніць. На всякі выпадак зноў незанарок сарві і засушыў любімай кнізе сныць. Толькі цяпер забалелі мне маміны рукі, калі бульбу дзяру я над ранікі ўнукам. Толькі цяпер засмылела мне маміна сэрца, як старая з касою на парозе маім смяецца. Колькі ж трэба пражыць, думак узважыць колькі, каб у сабе самой загаіць усе маміны болькі. Вера Александровна, скажите, а наколькі настаўніцтва прафесія уплывае на вашу творчасць? Вы не пішаце дыдактычныя такія, скажем, вершы ці вот хочется что-то, некую мараль уставіць? На пачатку сваёй творчасці недзе падобнае ў мяне ўзнікала, вось, і мне пісаў хто-то з крытыкаў, мусць Алесь Масаренко, калі я ў чырвоную змену пісала. І вот это вот маралізатарства ён у мяне прыбраў, то есть дапамог. Вот вы на сустрэчах праводзіце, бывае, мастер-классы, да, вершаскладання. Скажите, а сапраўды можна навучыць чалавека пісаць вершы? Можна навучыць пісаць, так? Много ёсць. Так складаюць нядрэнна. І я бачу, што некаторыя па 100 кніжак павыдавалі. Але калі душа сюда не ўмешана, там за этим души няма. Ну ж адчуваецца, што душы няма. А давайте вот для наших, ну, скажем, пачатковых вершаскладальнікаў, скажем так, да, пералічым крытэрыі, па якіх мы можам адзначыць, што гэта паэзія, а гэта просто рыфмаманія, скажем так. Рыфмаманія. Яно адчуваецца адразу, што, па-першае, я шукала именно рыфму не збітую, не бедную, а такую, якой нікога няма. Калі ты напісаў першы радок і адчуваеш, што ён класны, і што яго можна танцаваць, пішы. І, па-другое, адчуваецца любы верш, адчуваецца, што за ім няма душы. Самае страшнае. Трэба любіць. Трэба любіць. Калі ты радзіма, значит, ты мсціш. Трэба любіць людзей, якія б яны не былі. І тады ў цябе укладваецца і сэрца, і душа. Здаецца, важна тое, што чалавек хоча штосьці сказаць все-таки. Не напішаш тое, пра што не баліць, пра што не ведаеш. У нас такія былі сосны, такі чысты лес быў у Мсціжы. І тут прачытала пра таўтаграму Брусаў. Валерий Брусаў, в России толькі была таўтаграма, яго на «С» какая-то одна. В основном у французаў былі таўтаграмы. Кожнае слово на одну и ту ж літару. А ў Беларусі не прыжылася. Цяпер я ведаю, што ёсць у Эдуарда Акуліна некалькі таўтаграм, і ў мяне 5. Адна з іх, самая першая, я ўспомніла, конечно, сосны. Ага, на «С». Сова. Я говорю, дзецям пытаюся, што кугічы ў лесу. Так, ага, светлячкі. То есть пішаш тое, што табе блізкае. Усё роўна, хоць ты пішаш там трыялет ці санет, ты адштурхоўваешся ад свайго.
Скарыўся сонік сон, слязой сцякла смала, совы страшэнны стон спалохаў стрэл ствола. Смуга сышла собой, схавала ствол і спеў, сноп светлячкоў спакой сосны сухой сагрэў. Сыду сюды, скашу, страфу сабе сусвет, сама сабе схлушу, сабе садку санет, спаду слязой скупой, смалою сон сосну. Славутою, святой, сама себе сосню. Бо не стала мамы, следом муж, другой муж мой помер. Мамочка милая, а слово «оборони» меня заўсёды преследовало после смерти батьки. Мне заўсёды хотелось, чтобы кто-нибудь оборонил. И вот еду в метро, а теперь, дякую Богу, в телефоне можно, там, где заметки, нотатки, записать что-нибудь, что тебе возникло. Потом на праце дописала это верш. И это слово «оборони» 4 склады. А другі радок ідзе душу мою памерлую, 8 складов. Памерлую націск ад конца на 3 складзе. Чым я завяршу, не ведаю. Оборони душу мою памерлую. Няўжо зманіў, а я табе поверила. Мой небосхил з грымотамі і ліўнямі помножить сил характеру наивному. И заникнешь ты пустой недарэчнасцю, згараць мосты. Я ж застануся ў вечнасці. Калі да вас з такой прапановай звярнуліся і сказалі, мы ствараем зборнік, там шмат будзе паэтаў, і у вас будзе толькі один верш. Які бы верш вы туды вы уключылі в гэты зборнік? Перерванное дзяцінства. Зямлю аралі бомбы, і дзірванамі яна ўздымалася да неба, і адтуль знямела назірала перерванае дзяцінства нашых татаў і матуль. Хавалі хмары сонейкаў чарнелае, звяр'ё сваіх дзяцей у глыб лясоў. А чалавечае дзіця зусім здзічэлае, сабе знайсці не паспявала схоў. Яго палілі, катавалі, гвалцілі, расстрэльвалі па 100 разоў на дзень, сівелі рэкі, дрэвы, травы, мацеркі, праклёны вырываючы з грудзей. Бацькі, дзяды і дзеці разам з мамамі, што, на кані не абысці свой лёс, отпомшчвалі за гульні перарваныя, за немату абвугленых бяроз. За хаты, сном і радасцю абжытыя, за сцежкі ў лес, у поле, у лугі, за лён блакітны, каласочкі жытнія, за водар траў, што знесены ў стагі. Зямлі, напэўна, пажыццёва ранамі, пакутаваць ад стогнаў, бомб і мін. І разам за дзяцінства перарванае маіх бацькоў стаю ля 2 магіл. Вы настаўніцай доўгі час працавалі. Парайце нашым бацькам, як зрабіць так, каб нашыя дзеці чыталі кніжкі і чыталі на беларускай мове, народнай мове. Ну, па-першае, самім трэба ўчацца за беларускія кніжкі. І абавязкова. Так атрымалася, што мой старшы сын аднойчы працаваў на будоўлі. Ён прыязджае, мама, у тебе Караткевич тут есть, потому что я частку книг оставила у вёсцы. И он рассказал про Караткевича будаўнікам так, что они попросили эту книжку почитать. Я так рада, что мои сыны, яны со мной одной думки. То есть я с ними читала книги. Ну, мало того, я еще была классным кіраўніком у своего меньшаса. Ну, я читала с ними. Яны спать клались, и я читала, яны не хотели читать, бывало. Но я выбирала, я помню, как я читала им «Белый клык» Джека Лондона, так? И дошла до самого цікавого моменту. Все, говорю, дети мне ошибки проверять все. А сама приоткрою двери и гляжу, читают, не читают. Ну, Андрей уже ему сидит. А ему ж цікаво далі, що таке? Почать и до цікавого моменту дойти. Ну, книги треба познайомить с классикой, с дзяцінства. Батько нам читал. И на печи, помню, колькі раз мы лежали с ним. И самое, мы ему на одну руку брат покладе своих, я на другую. И он нам брал с библиотеки. Он в библиотеці у гэтую неделю брал, например, в субботу 100 книг. Потом мы спать клались, и он читал. А бывало, электрик был, у нас своя электричность была, в 11-12 годин уже включалось святло. Дык батька запаливал эту лямпу и при лямпе. Читали. Книги читать, и яшчэ я на бацькоўскіх сходах, уже не памятаю, кто это написал, вычитала недзе, апранаем их тёпла, а трэба цяплей. Говорим с ими тёпла, а трэба цяплей. Кормим их тёпла, а трэба цяплей.
каб хапіла цяпла на той час, як не стане нас. Я гляжу на вас, вы такая актыўная, у вас столькі творчага патэнцыялу нерастрачанага. І я задам такое пытанне, якое, конечно, журналіст нармальны не будзе задаваць, але банальны, але все-таки я задам, а што далей, вот што зараз на вашым стале і што будзе выдана? На маім стале, у маіх думках, каб былі грошы, я б столькі кніг выдала пра сваіх землякоў, пра Надзю Леже. Я перачытваю трэці раз эту кнігу пра Надзю Леже. Я так хочу написать пьесу. Это Зембин, это суседняя вёска от моего мсцежа недалёка. Про яе яшчэ распавядаў Эльдар Рязанов у перадачы пра жанчын, якія аказаліся за мяжой. І колькі разоў Надзя Хадасевіч тады уцякала да Польшчы, яе вярталі. Яна працавала ў студыі Малевіча, з ім была добра знаёмая. Яна спрачалася наконт яго мастацтва. Вось. І недзе вычытала пра студыю Фернана Леже ў Францыі. Марыла туды трапіць, і на туды трапляе з мужам палякам. Там нараджае дачушку. Мне цікавы момант, дзе яна выстаўляе свае карціны. Першы раз яна яшчэ студэнткай была, ёй трэба было выставіць карціны. Это редка каго на выставу бяруць чые карціны. І яна ўсе прасілі, думаць, хоць бы 50 франкаў, ці 40 хаця б заробіць. І адной жанчыне, вельмі багатай жанчыне, спадабалася яе карціна. Яна першае, што трапілася на язык, колькі яна каштуе? 5000, она сказала. Она говорит, прабачце, вы можете за 4 мне продать 1000? И она принесла эти гроши, расцялила. Ревность мужа, конечно, была. То есть некая девчина из белорусской вёски приехала и тут пераважна. Давайте мы трошки скажем, хто это такая. Вот трошки многие не ведаюць гэта. Так вот люди не ведаюць. Надежда Леже, вядомая мастачка, якая з вёскі, з Зембін, нарэшце трапляе ў Польшу, вучыцца ў акадэміі мастацтваў, а потым трапляе да Фернана Леже. Там яна знаходзіцца ў яго студыі, набірае многа вопыту ад яго. Вайна. У час вайны ён з жонкай з'язджае ў Амерыку, хочуць яе забраць з сабой, яна не едзе. Яна сапраўдная патрыётка сваёй радзімы, там яе ўсе запаміналі па тым, што яна і хлеб пекла, і адзежу нейкую шыла, дапамагала партызанам французскім. Пасля вайны яны прыязджаюць Леже ў Францыю. Ось, праз некаторы час яго памірае жонка, ён страшэнна хварэе, яна яго даглядае і выходзіць за яго замуж, бярэ яго прозвішча. Што цікава, што яна ў Зембін приехала 3 разы. А Зембін, Барысаўскі раён, і ваша недалёка ад вашага Мсцежа. Зусім блізка. І там ёсць карцінная галерэя. Яна привезла, спачатку яны ў школе захоўваліся, а цяпер ёсць дом культуры у Зембіне, і вось там чамусьці туды прыязджаюць французы, немцы, шведы, а беларусы. Мало хто ведае, што ёсць такі музей, што была такая Надежда Леже. Вера Александровна, дзякую вам вялікі за гутарку, вельмі такую шчырую, вельмі вясёлую і добрую. Я думаю, што той, хто пачуе гэта, атрымае вялікую асалоду і нейкі такі пазітыўны зарад